Вітаем вас у эфіры Беларусь-3 навіны культуры. На календары 17 снежня. Сёння ў нашай краіне адзначаецца дзень беларускага кіно, з чым віншуем усіх, хто мае дачыненне да гэтага віда мастацтва. І далей у нашай праграме. Уручэнне першай нацыянальнай кінапрэміі Беларусі. Вечар скрыпічнай музыкі ў Белдзяржфілармоніі. Выстава да 90-годдзя Мікі Мауса ў Нью-Йорку і размова з дырэктарам Беларусьфільма пра актуальныя праекты ў беларускім кіно. Сёння ў нашай краіне адзначаецца Дзень беларускага кіно. 17 снежня 1924 года было створана ўпраўленне па справах кіно ці Белдзяржкіно. Якраз гэтая дата і лічыцца днём нараджэння айчыннага кінематографа. Тэлеканал Беларусь-3 традыцыйна адзначае свята спецыяльным тэматычным эфірам, які складаюць толькі фільмы беларускай вытворчасці і праграмы пра дзеячаў беларускага кіно. Увесь эфірны час больш за 17 гадзін толькі айчынная кіна і тэлепрадукцыя. Пра цікавыя культурныя мерапрыемствы, якія гэтымі днямі ладзяцца ў беларускай сталіцы, даведаемся ад нашых карэспандэнтаў. «Калядная зорка» – выстава ў Нацыянальным цэнтры мастацкай творчасці дзяцей і моладзі. Складаецца з 500 работ юных майстрых з усёй краіны. Тэматыка вырабаў «Зіма ў Беларусі», а таксама зімовыя святы і іх героі. Часцей за ўсё дзеці робяць фігуры коз, ліс і буслоў, традыцыйныя беларускія калядныя сімвалы. Это множество, это многообразие техник, технологий народного искусства, отражающих вот эти традиции народных художественных ремесел. Все то, что чем обогащена вот наша белорусская культура и что так дорого нашему народу. Тут і саломапластыка, і мастацкі роспіс, вышыўка, ткацтва, мяккая цацка. Адным з самых складаных рамёстваў лічыцца ганчарства. У працы з глінай увага заўсёды надаецца дробным дэталям, таму лепка твару самая адказная частка, прызнаюцца юныя майстрыхі. Але падкрэсліваюць, цяжкасцей яны не баяцца. Сначала мы разминаем глину. Если она твердая, то надо взять помягче. Или оставить твердой и сделать более гладкую работу. Потом надо катать жгутики, сделать на них насечки, помазать ликером и делать по спирали. И вылепливать форму человеческого лица. На каляднай зорцы у кожнага ёсць магчымасць ацаніць вырабы і аддаць голас за лепшыя. Самыя цікавыя будуць прадстаўлены ў Палацы Рэспублікі на галоўнай ёлцы краіны. І сёння ж у дзень беларускага кіно ў Мінску назавуць пераможцаў першай нацыянальнай кінапрэміі Беларусі. Арганізатарамі выступілі Міністэрства культуры, Нацыянальны цэнтр сучаснага мастацтва, Мінгарвыканкам, Беларусьфільм. Пераможцы будуць вызначаны ў 20 намінацыях. Старшынёй журы стала загадчыца кафедры літаратурна-мастацкай крытыкі факультэта журналістыкі БДУ Людміла Саянкова-Мяльніцкая. Лідарам па колькасці намінацый стала стужка «Сляды на вадзе». Александра Анісімова ён будзе змагацца ў 13 намінацыях. Наша здымачная група будзе сачыць за цырымоніяй. Усё самае цікавае, што будзе адбывацца на сцэне і за кулісамі, глядзіце ў нашых бліжэйшых выпусках. Навагоднюю праграму «Ноч перад калядамі» прапануе заўтра тэатр эстрады. Гэта будзе своеасаблівае аднаўленне паганскага свята калядак. У святочнай шоу-праграме вясёлыя калядоўшчыкі, чэрці, танцы і любімыя песні, і, вядома ж, каза, калядная зорка ды многа іншага. У праграме прымуць удзел зоркі беларускай эстрады, сярод якіх Інна Афанасьева, Вікторыя Алешка, Вольга Плотнікава і многія іншыя. Беларуская філармонія заўтра запрашае ўсіх на вечар скрыпічнай музыкі. Ён адбудзецца ў малой зале імя Рыгора Шырмы. На сцэну выйдуць скрыпач з Германіі Мартин Цітар, за фартэпіяна будзе заслужаны артыст Рэспублікі Беларусь Юрый Гільдзюк. У праграме творы Баха, Бетховена, Брамса, Шуберта. Заўтра ў эфіры Беларусь-3 зноў можна будзе ўбачыць фальклорнае сямейнае шоу «Хата на хату». Арыгінальны сезон выйшаў вясной гэтага года. У праекце звычайныя беларускія сем'і спаборнічалі ў майстэрстве выканання народных песень. Удзельнікі заўтрашняга выпуску – сем'і Ціхановскіх і Бачынскіх, а таксама майстар-клас ад народнага артыста Беларусі Анатолія Ярмоленкі. Глядзіце і падпявайце ў 15 гадзін 5 хвілін.
галерэі «Беларт» Беларускага саюза мастакоў працуе выстава «Мой сад». Тут прадстаўлена каля 25 новых жывапісных работ мастака Алеся Сушы. Пераважная колькасць з іх пейзажы, створаныя падчас шматлікіх пленэраў у розных кутках Беларусі. Алесь Сушы працуе ў манументальна-дэкаратыўным мастацтве і станкавым жывапісе. Лаўрэат прэміі прэзідэнта Беларусі за духоўнае адраджэнне, за афармленне капліцы ў комплексе памяці ахвяр Першай сусветнай. Выстава будзе адкрыта для наведвання да 26 снежня. У рамках праекта «Сиета HD» заўтра ў Мінску можна будзе пабачыць пастаноўку знакамітай п'есы Оскара Уальда «Як важна быць сур'ёзным». Яе здзейсніў Эндріан Ноубл. У галоўных ролях Дэвід Суше, Эмілі Барбер, Майкл Бэнс. Упершыню камедыю Уальда паставілі яшчэ ў 1895-м. Заўтра на мінскіх экранах запіс 2015 года святкавання 120-годдзя п'ес. Владзімір Богдан працягвае адкрываць на Беларусь-3 самыя цікавыя і незвычайныя мясціны нашай краіны. Нават тыя, куды не праедзеш на матацыкле. У заўтрашнім выпуску можна будзе паназіраць за яго падарожжам уздоўж велічнай ракі, галоўнай артэрыі Палесся, Прыпяці. Пазнаёміцца з адзіным радовішчам солі ў нашай краіне, даведацца ўсе спосабы перасячэння ракі і высветліць прычыну, чаму трэба заехаць у невялікі горад Петрыкаў, можна заўтра у 22:55. Это паром через реку, и мне кажется, прокатиться на нем стоит даже не потому, что другого способа доехать нету. Нет, он, конечно же, есть, но самое важное, это доставит вам массу впечатлений. Это круто, интересно и даже немножко экстремально. У філіяле музея гісторыі горада Мінска Лошадскай сядзібе гэтымі днямі можна наведаць выставу народных касцюмаў «Краса паўднёвай Курземе». На ёй прадстаўлены народныя строі з калекцыі Лейпайскага музея. Тут прадэманстравана мастацтва адзення самага унікальнага рэгіёна Латвіі – Курземе. Менавіта тут найлепш і надаўжэй захоўваліся элементы культуры вясковага быту. Выстава ладзіцца да стагоддзя Латвійскай рэспублікі, будзе працаваць да 17 сакавіка наступнага года. Далей пазнаёмся з падзеямі, што адбываюцца па-за межамі нашай краіны. У Нью-Йорку праходзіць выстава, прысвечаная 90-годдзю Мікі Мауса. Дыснеўскі мультыплікацыйны персанаж стаў сімвалам не толькі кампаніі, але і амерыканскай поп-культуры. Днем нараджэння Мікі Мауса лічыцца 18 лістапада 1928 года, калі упершыню паказалі мультфільм «Параходзік Віллі». Мышаня з'явілася на свет дзякуючы памылцы Уолта Дыснея. У спешцы мультыплікатар падпісаў кантракт і страціў правы на свайго першага персанажа, труса Освальда. Новага героя Дысней ствараў употай з некалькімі супрацоўнікамі. І вось зараз знакамітае мышаня святкуе сваё 90-годдзе. У гонар юбілею у Нью-Йорку працуе выстава, прысвечаная насычанаму жыццю мультыплікацыйнага персанажа. Мы хочам распавесці гісторыю Мікі Мауса ад пачатку да канца і засяродзіцца на найбольш цікавых падзеях яго жыцця. Таксама мы не забыліся распавесці аб малавядомых фактах. Над стварэннем юбілейнай выставы працавалі некалькі сучасных мастакоў і супрацоўнікі архіўнага аддзела кампаніі Walt Disney. Экспазіцыя займае 1500 квадратных метраў. У адной з залаў на фоне першага ў свеце малюнка Мікі Мауса прадстаўлена залатая статуэтка Оскар. Дысней атрымаў гэтую ўзнагароду ў 1932 годзе за стварэнне мышаня. Дарэчы, да 47-го года Мікі Маус казаў голасам свайго стваральніка. Заўтра ў прасторы ОК-16 пройдзе паказ спектакля «Францішак». Ён прысвечаны беларускаму драматургу і пачынальніку айчыннага тэатра Францішку Ляхновічу. У наступным годзе спаўняецца 75 год з моманту яго гібелі. Ён быў арыштаваны яшчэ ў 1927 і першым у літаратуры адлюстраваў свой трагічны вопыт знаходжання ў савецкіх лагерах у кнізе «У кіпцюрох ГПУ». Спектакль з'яўляецца працягам іншай пастаноўкі «Браніслаў» пра яшчэ аднаго дзеяча айчыннай гісторыі – Браніслава Тарашкевіча. Заўтра на камернай сцэне Вялікага тэатра Беларусі канцэрт «4 стагоддзі вакальнай музыкі». У якасці рэжысёра і вядучага гэтага вечара выступіць заслужаны артыст Рэспублікі Беларусь прафесар Віктар Скарабагатаў. У праграме можна будзе пачуць рамансы Міхала Клеафаса Агінскага, творы Антона Радзівіла, Станіслава Манюшкі, Напалеона Орды ды іншых. Іх выканаюць лаўрэаты міжнародных конкурсаў Юрый Гарадзецкі, Ілья Сельчукоў і Ірына Кучынская.
У Нацыянальным мастацкім музеі гэтым часам працуе выстава «Александр Штурман. Мастак у падарожжы». Яна арганізавана сумесна з польскім інстытутам у Мінску і складаецца з калекцыі падляшскага музею Беластоку. Штурман падарожнічаў дзеля знаёмства з іншымі культурамі, каб прыўносіць у польскае мастацтва нешта новае. Свае паездкі ён здзейсніў у пачатку мінулага стагоддзя, вынікі іх адлюстраваліся на амаль сотні палотнаў, што можна ўбачыць у мінскім музеі. Выстава працуе до 7 студзеня. Тэатр імя Янкі Купалы заўтра ладзіць чарговы паказ сваёй мінулагодняй прэм'еры спектакль «А вы ведаеце, што такое каханне?». Яго стварылі сумесна са шведскім тэатрам «Кеф». Рэжысёрам і кампазітарам пастаноўкі выступіў Эліас Пайнгерыч, вядомы музыкант, якога называюць чалавекам-аркестрам. Ён жа сыграе ў спектаклі адну з галоўных роляў. Трагікамедыя маладога драматурга Карэна Клімоўскага складаецца з 3 навел, усе героі якіх імкнуцца знайсці адказ на адно пытанне. Што ж такое каханне? І яшчэ. Сёння, у Дзень беларускага кіно, прапануем вашай увазе інтэрв'ю з генеральным дырэктарам Нацыянальнай кінастудыі «Беларусьфільм» Уладзімірам Карачэўскім. Пра праекты кінастудыі, а таксама пра фільм гэтага года «Правілы геймера» у нашай размове. Владимир Михайлович, приветствуем вас и от лица телеканала «Беларусь-3» поздравляем киностудию «Беларусьфильм» с Днем белорусского кино. А какие белорусские фильмы для вас олицетворяют белорусское кино? «Миколка Паровоз», «Красная шапочка», «Буратино», «Руины стреляют в упор», «Девочка ищет отца». Это фильмы, которые я смотрел в детстве. И потом, конечно, когда старше стал, это и «Белые росы», это «Иди и смотри», фильмы, которые уже сегодня являются классикой. В последнее время заметно вырос интерес к белорусскому кино, и не только у соотечественников. Знаю, что совсем недавно 2 картины производства «Беларусьфильм» участвовали во Всекитайском кинофестивале. Беларусь впервые приняла участие, пусть пока во внеконкурсной программе, но мы показали свое кино, и мы получили приглашение как кинопроизводящая организация принять участие уже в конкурсной программе в следующие годы. И эта поездка дала возможность не только показать наше белорусское кино, но наладить новые контакты. И все наши контакты, которые мы получили с Китаем, переходят сейчас в практическое русло. Мы заговорили об интересе к отечественному кино, и вот именно им вызвана инициатива «Беларусьфильма» – туристический маршрут по знаковым местам белорусского кино. Я когда сам пришел на киностудию уже в качестве генерального директора, когда еще раз взглянул на все возможности, ресурсы киностудии другими глазами, я для себя понял, что это интересно увидеть простому зрителю, простому туристу, тем людям, которые любят кино. Кроме того, это поспособствует улучшению имиджа киностудии. Поэтому тема кинотуризма – это тема важная для улучшения имиджа киностудии. Второе – это финансовые доходы. А если говорить о развитии, то перспективы у нас очень интересные. Мы начинаем создавать экспозиционные зоны здесь внутри, начинаем пиарить наши экспонаты, сделанные нашими руками. К примеру, тот же танк Леонардо да Винчи, который мы планируем сохранить в экспозиции, наши костюмы, наше оружие. А кроме того, в Минске масса мест, где проходили съемки известных российских, зарубежных, белорусских фильмов. Есть музей истории кино, есть натурплощадка. Я считаю, это интересное направление и поможет гостям нашей страны, да и жителям побольше узнать об истории белорусского кино. Я знаю, что это не единственная инициатива, внедренная вами в пространство «Беларусьфильма». Мы говорим сегодня о киностудии как о неком кластере, где существует, живет кино, где общаются, где говорят о кино, где создают новую концепцию кино, где рождаются идеи. К примеру, мы уже поучаствовали в этом году в листопаде, проводя на базе киностудии индустриальную платформу. Но с января месяца мы начнем организацию закрытых показов, ретроспективных показов, тематических кинопоказов на базе киностудии, творческих встреч с нашими деятелями, потому что здесь очень важно вернуть дух, который жил когда-то. Да, он, может быть, немножко по-другому будет выглядеть, но это создание условий для творцов. В День белорусского кино телеканал «Беларусь-3» демонстрирует фильм Игоря Четверякова «Правила геймера». А чем вам этот фильм интересен как зрителю и как отцу? Мне, в первую очередь, интересна
тем, что мы возрождаем наши традиции создания фильмов для детей, интересных, актуальных, ярких. Второе, детское кино сейчас очень востребовано, его, оказывается, не так много снимают в мире. Потому что, например, наш фильм «Том Победум» и «Право геймера» сейчас разбирают очень активно разные фестивали. Поэтому считаю, что это хорошо, что мы показываем детское кино. Тем более это кино о нас, о сегодняшних детях, о тайнах нашей Белоруссии, о жемчужинах, таких как Неса и Шмир, которые внесены в список ЮНЕСКО. Это достойно того, чтобы показать новое белорусское кино о новой белорусской истории в День белорусского кино. Владимир Михайлович, спасибо. Еще раз примите наши поздравления с Днем белорусского кино. И, конечно же, желаем новых фильмов и новых инициатив. І на гэтым пакуль усё. Пазнавайце больш разам з намі, падтрымлівайце культуру і заставайцеся на Беларусь 3.